гляддзячы на жнівенскія дажджы карта дазволаў на наведванне беларускіх лясоў афарбоўваецца ў жоўты колер які сведчыць прав увядзенне пэўных абмежаванняў такія раёны ёсць ва ўсіх абласцях краіны паволі інфармацыі міністэрства лясной гаспадаркі абмежаванні на прагулкі ў зялёных масивах маюць дачынення і да 8ми раёнаў прынёмвання яны актуальны для гродзенскага карэлеццкага мастоўскага навагрузскага астраецкага ашмянскага смаргонскага і шчучанскага раёнаў у астатніх хадзіць- заязджаць у лясы дазваляецца. Але звяртаць увагу спецыяліста сітуацыя мяняецца нават цягам дня. Таму перад тым, як накіравацца за дзікаросамі ці адпачыць на прыродзе, актуальную інфармацыю шукайце па сродках інтэрактыўнай карты, размешчанай на сайце Міністэрства лясной гаспадаркі Беларусі.